Ужо больш за год у свеце працягваецца пандэмія каранавіруса. Яго ахвярамі сталіся мільёны людзей. Ёсць розныя яго штамы. Паўднёваафрыканскі, бразільскі, брытанскі. Але ёсць і асаблівы штам – беларускі. Хоць пра яго нідзе і не пішуць. Дык што гэта за вірус? Упершыню з каранавірусам беларусы сутыкнуліся ў сакавіку мінулага года, а ўжо ў красавіку хвароба масава распаўсюдзілася па краіне. Улады Беларуси ковиду не зауважали, лечили это психозом. Мы этим психозом сегодня остановили практически экономику всего мира. Не дуже боялись хваробы жыхары краіны. Інфармацыю ж праяхавалі. Вот што казалі людзі ў Докшыцах у красавіку летась, калі тут лютавала хвароба. Вспышка есть заболеваемость, но что прямо уже на каждом кроку не подтверждено. Я особисто не болею. Лечу, что береженого Бог бережет. Так, горло заболело, покашливают, але же никто не говорит, что это коронавирус менавито. Кто сталкивается с этим, а так ходишь на работу, все нормально. Я, честно, не чула. Знаю, что болеют, но в основном воспаление, пневмония. Ну а вы что, такие смелые ходите без масок, як вы думаете, вот это нормально чи ні? Ні пересцяроги ніякія не виконуються? А я не боюсь. Але пасля пачатку так званай выбарчай кампаніі стаўленне да каранавіруса з боку ўладаў рэзка змянілася. Тады, відаць, і з'явіўся гэты беларускі штам. Ён ёсць у міліцэйскіх пастарунках, у судах, у месцах зняволення, нагул там, дзе трэба ўладам. Тут і маску надзень, і перадачы нельга перадаць, і тэмпературу мераюць, і ў судовую залу не пускаюць. А вось на сустрэчах з кіраўніком краіны вірусаў нібы і няма. Людзі без масак, сядзяць шчыльна. Ці вірус яго баіцца, ці страх перад Лукашэнкам большы. Такі вось беларускі штам. Год таму і медыкі, і мясцовыя ўлады сур'ёзна ставіліся да гэтай хваробы. Так выглядала тады сітуацыя ў Докшыцкім раёне. Можа, таму зараз і найбольш баяцца вірусы ў Докшыцкім судзе, бо тут самыя строгія парадкі. На суд пускаюць толькі 4 чалавек, і тых старанна даглядаюць. А раптам вірус у кішэні прынясуць. З такімі парадкамі хутка па вуліцах будзем вось так хадзіць. А вось так радаваліся на вуліцах Варшавы к канцу лакдауну. А ў нас яго і не ўводзілі, але шчаслівых твараў на вуліцах не так шмат. А межы ў нас закрылі, хаця яшчэ год таму гэта не збіраліся рабіць. Хотя советников было море, закрыть границы, закрыть предприятия, всех посадить на карантин или еще куда-то, что-то. Тогда было мною принято жестокое решение. Сажать будем только тогда, когда нужно. Вось таму і саджаюць у нас яшчэ кудысьці. І людзей, і нават самалёт пасадзілі. Год назад Александр Лукашенко заявіў, што вірусаў няма, бо іх не бачна. Таму, відаць, і змагаюцца ў Беларусі не столькі з вірусам, а з людзьмі, бо апошніх якраз бачна. На мой погляд, беларусы больш цярпяць не ад вірусаў, а ад тых, хто іх не бачыць. Як хутка знойдзецца супраць іх вакцына, пакажа час. Застаецца, як у таго Монте-Крыста. Чакаць і спадзявацца. Зміцер Лупач, Белсад.